правяральнікаў развялося, як у сабакі блох. Занимаются бюрократической вознёй и ловлей блох, как в народе говорят. Лукашенко закрыў неба. У Беларусі вярнуліся ў каменны век. Вуліца сацыялістычная. Якая назва, такая і дарога. У Салігорску правалілася аўто. Разбіў 2 машыны за одну ноч. Усё китайскае, нават руль. Хочется, чтобы он был российским. Значит, это же не так сложно. Спачатку ў Беларусі, потым у Расеі. Пакаранні за старыя пасты ў інтэрнэце. У Слонімі засланілі нават расейцаў. Вітаем вас, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра некаторыя цікавыя падзеі ўжо зараз. Пачынаем. Александр Лукашенко 21 траўня правёў нараду па кантрольна-нагляднай дзейнасці. Там абмяркоўваўся дакумент, які афіцыйна скарачаў колькасць праверак і паляпшаў працу прадпрыемстваў. У 2017 годзе ўжо спрабавалі знізіць колькасць праверак, але не дапамагло. А як яно дапаможа, калі правяральнікаў развялося, як у сабакі блох? Нават Лукашенко тут пра блох узгадаў. Контролеры, приходя один за другим, требуют предоставлять колоссальный объем документации. То есть фактически занимаются бюрократической вознёй и ловлей блох, как в народе говорят. Зноў чыноўнікі вінаватыя. Але ж хто стварыў эту сістэму, як не сам Лукашенко? Вось і зараз 2 гады распрацоўвалі дакумент па кантрольна-нагляднай дзейнасці. І зноў яго трэба ўдасканальваць. Ды і правяраюць, на думку Лукашэнкі, не тыя прадпрыемствы. Период уборки зерновых, июль-август 22 года, проверяющие посетили Оснежецкое, только вдумайтесь, 49 раз. По-моему, Оснежецкое – это не самое худшее хозяйство в стране. Не самое худшее. ОАО Оснежецкое. Твое? Да, мое Пинский район. Так а что, оно плохое хозяйство? Среднее хозяйство Пинского района. Среднее? Да. То есть А Снежыцкае некалі было не толькі лепшай гаспадаркай Пінскага раёну, а і вядомая ва ўсім Савецкім Саюзе. Зараз стала сярэднім. Лукашенко кажа, не тыя прадпрыемствы правяраюць, якраз тыя, там, дзе нешта можна ўзяць. І адпачыць на прыродзе, побач вода, рыба. Лукашенко ж і сам здагадваецца. туда можно иногда и ездить просто отдохнуть, никого не напрягая. Я думаю, что да. 49 раз. Что там можно было делать? Вось тое і рабілі. На першы погляд пытанне невырашальнае. І колькасць праверак трэба скараціць, і наглядную дзейнасць узмацніць. Але і тут чыноўнікі знайшлі выйсце. Замест 49 ў журнал праверак унеслі толькі 2. А кожнага ж правяральніка трэба накарміць, напаіць, да і спаць пакласці. І ні аднаго. Так і становяцца прадпрыемствы сярэдненькімі. А паспрабуй не дай. Некалі ў Пастаўскім раёне паспрабавалі. Бо замучылі правяральнікі гаспадарку Новасёлкі лучай. З сабой дай, у кавярні дарма напаі, накармі. У выніку такіх праверак кіраўнік гаспадаркі Олег Володька адправіўся на той свет, а гаспадарка стала сярэдненькай. Некалі Олег Володька спрачаўся з намі. Маўляў, лухту вы, хлопцы, кажаце, можна і з Лукашэнкам працаваць. Вядома, можна, калі ты кантралёр і правяральнік. Вось так. Куды ні кінь, усюды клін. Прапаганда Лукашэнкі не перастае хваліцца, як пахарашэла жыццё за 30 гадоў кіравання Лукашэнкі. Вядома ж, жыццё не стаіць на месцы, але ў суседзяў поспехі куды больш значныя. Таму параўнанне з 1994 годам гучыць як параўнанне з 1913 годам у вядомай камедыі. Только в нем одном будет установлено 740 газовых плит. То есть ровно 740 раз больше, чем было во всем нашем городе до 1913 года. Адным Лукашенко можа пахваліцца дакладна – чыстым небам над Беларусю. Пасля таго, як 3 гады таму, 23 траўня 2021 года, ён пасадзіў самалёт з Романам Пратасевічам, неба над Беларусю стала чыстым. Амаль усе самалёты старанна аблятаюць краіну. Адзін закрыў неба над краінай, і ніякая НАТО не спатрэбілася. І не толькі неба закрыў Лукашенко. Больш за 40 гадоў таму Алла Пугачова спявала, што нельга ні на імгненне спыніць час. Лукашенку і гэта ўдалося.
змог жа вярнуць краіну ў сталінскія часы, а дзе-нідзе нават у часы прыгону. А яго падначальныя пайшлі яшчэ далей. У Калінкавіцкім раёне на Гомельшчыне вырашылі вярнуцца ў каменны век. Адбывалася это ў Юрывічах, дзе знаходзіцца адна са старэйшых стаянак першабытнага чалавека ў Беларусі. Хутка, можа, па ўсёй краіне будуць так скакаць. У Віцебску пакуль што жыхарам адной з вуліц удалося вярнуцца ў сацыялізм. І не дзіва, вуліца ж так і называецца, сацыялістычная. І дарогі, як пры сацыялізме. Можа, таму і да камунізму не дайшлі, што не было па чым ісці. І дарэмна жыхары збіраюць подпісы да ўладаў з просьбай парамантаваць дарогі. Тут усё як у песні. Как вы яхту нас зовете, так она и поплывет. 30 гадоў таму шмат хто з беларусаў хацеў, каб Лукашенка вярнуў іх у Савецкі Саюз. То і вярнуў, як здолеў. Усё ж не ў каменны век. А вось у Салігорску машына проста правалілася на дарозе. Не іначай у мінулае адкрылася нейкае вакно. Проваливается. Добра, што не адразу ў шахту. Можа, і не выцягваць яе, а пакінуць у горадзе як помнік эпохі. А што, даволі цікава б глядзелася. Турыстаў бы колькі прыязджала. А можа, улады ды шахты тут ні пры чым? Можа, нашкодзіў кіроўца нечым жонцы, а тая ў ліхую хвіліну і пажадала, каб ты праваліўся. Тым часам у Чашніках на Віцебшчыне малады хлопец за адну ноч разбіў 2 аўтамабілі. Ішоў он з кавярні, бачыць, стаіць опель і нават ключы ў замку запальвання. Падарунак лёсу, падумаў маладзён, сеў за руль, але далёка паехаць не ўдалося. Нейкі дом выскачыў на дарогу ў непатрэбным месцы. Хлопец кінуў машыну ды пайшоў далей. А тут стаіць аўто Волжскага аўтазаводу і таксама з ключамі. Але і тут не пашанцавала. Зноў нейкі дом на дарогу выскачыў. А можа, ён проста так вырашыў змагацца з прыватнымі ўласнікамі, заклятымі ворагамі, як у песні Высоцкая. Очкастый частный собственник зеленых, серых, белых «Жигулях». Вось і разбіў об сцяну дому. Лукашенко змагаецца з самалётамі, а маладзён з аўтамабілямі. У Расіі вырашылі аднавіць выпуск знакамітай «Волгі». Сказалі, зрабілі. Але кіраўніку расійскага ўраду Михаілу Мишустину новая «Волга» не спадабалася. Руль китайский. Вы слышите ответ? Руль пока китайский. Хочется, чтобы руль был российский. Значит, это же не так сложно, как остальные элементы. Правда, Денис Викторович? Мне кажется, что мы просто должны себе сами задавать вопрос. То, что простое, вперед. А недавно ж Путин хвалился. Мы сами. То есть мы сами стали в состоянии производить то, что вчера еще не могли. Некалі Лукашенко таксама з падобным сутыкнуўся. Что тут свое? Свое дизайн-проект, дизайн-идея, компоновка, сбор всех комплектующих от различных производителей. Значит, ничего своего. Комплектующие. Но мы делаем мелкоузловую сборку, это тоже работа. Фара чья? Фара китайская фара. Щитки. Щитки тоже. Двигатель. Двигатель китайский. Китайский. Да. Ну. Добра яшчэ, што сабраць у кучу запчасткі атрымліваецца. Бо з такім поспехам хутка не толькі руль будзе кітайскі, а і рулявы таксама. Мы не раз адзначалі, што расійскае кіраўніцтва спачатку апрабоўвае рэпрэсіўныя меры на беларусах. Вядома ж, робіць это рукамі Лукашэнкі. У Беларусі пасадзілі і працягваюць садзіць людзей за старыя рэпосты і каментары. Прычым з адміністратыўных такія справы ператвараюць у крымінальныя. А зараз это вырашылі рабіць і ў Расіі. Іхны канстытуцыйны суд дазволіў караць за старыя пасты ў інтэрнэце. Тэрмін даўніны прыцягнення да адміністрацыйнай адказнасці па ўказаным артыкуле складае 3 месяцы. Аднак суды сталі лічыць публікацыі тымі, якія працягваюцца ў часе, што дазваляе прыцягваць да адказнасці за запісы, зробленыя нават шмат гадоў таму. Тым часам у Беларусі на Гарадзеншчыне, а менавіта ў горадзе Слонімі, вырашылі пераплюнуць саміх расейцаў у хвалі так званага пабедабесія.
І падобна слонімскім ідэолагам, а лепш сказаць ідэолухам, гэта ўдалося. Усё, як мы і казалі. Да 3 ліпеня, калі будзе святкавацца 80годдзе вызвалення Беларусі, градус гэта пабедабесія будзе толькі ўзрастаць. На этом мы з вами развітваемся. Дзякую усім за прагляды, лайкі і каментары. Усё вам найлепшае. Думаю, зразумеў правільна, што гледачоў цікавіць найперш навіны з Беларусі. Таму працуем надалей. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі, пішыце каментары, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Калі ж не, проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!